Таму я перафармаваў ідэю, але тут у Польшы я зразумеў, што ну, ты згубіў, страціў гэты канект з аўдыторыяй, і табе не хапае таго, што цябе не глядзяць ватнікі. Ну, тыпу, цябе глядзяць ўсё роўна там 50% расейцы. Колькі ты там беларусаў? Гэтыя расейцы нават не ведаюць, што ты беларус. А ты ў Польшчы. І хто ты такі ў Польшчы? У Беларусі вельмі лёгка адчуваць сябе беларусам. Ты жывеш у Беларусі, ты ў беларускай павестцы, ты там эканамічна дапамагаеш, дзеяннямі сваімі дапамагаеш. Табе не трэба нават размаўляць на беларускай мове, каб адчуваць сябе беларусам Беларусі. А калі ты ў іншай краіне, у цябе паўстае такі маральная крыза. Тыпу, а хто я такі ў гэтай Польшчы? Мяне паляк не можа адрозніць ад украінца ці расейца. Ну, таму што палякі яны ўвогуле не адрозніваюць нашы мовы, шмат хто не адрознівае. Як сябе ідэнтыфікаваць тут? Як сябе ідэнтыфікаваць у прасторы публічнай? Я хачу, каб мяне ведалі як беларуса,